Номер 42 Чорноморської області. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Разом з Тобою, о Єзу, ми пройдем гэты крыжовы шлях, які Ты прайшоў на гару Кальварыю, каб здзейсніць наша адкупленне. Прагнем, каб разважанне над галоўнымі таямніцамі Тваёй мукі Напоўніла нашыя сэрцы жалем за грахі і ўдзячнасцю за Тваю вялікую любоў да нас. Які за нас цярпеў ад рана. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Суд у Пілата. Натоўп абвінавачвае бязвіннага Езуса. Пілат абвяшчае прысуд смерці і памыляецца. Я таксама буду памыляцца шмат разоў у жыцці, бо без засяроджанасці і малітвы не знайду і не распазнаю Бога. І ўва мне заўсёды будзе працягвацца барацьба добра са злом, праўды з фальшам. Ці пераможа ўва мне Езус? Я дарога і праўда і жыццё. Ойча наш, Які за нас цярпеў ад рана. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Езус Хрыстус бярэ на свае плечы цяжкі крыж. Падчас свайго жыцця на зямлі ён, як кожны чалавек, працаваў. Напэўна, не заўсёды гэта была лёгкая праца. Але ўжо тады Езус вучыўся зносіць усялякія выпрабаванні. Калі штодзённая праца стамляе мяне, я думаю пра тое, што і Езус выконваў цяжкую фізічную працу, што не раз быў стомлены і змучаны. Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самога сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Вітай, Марыя, Які за нас цярпеў ад рана. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Дзе ж тыя, хто б падняў Езуса? Хворыя, якіх ён аздараўляў, галодныя, якіх карміў. Як хутка яны забыліся пра яго дабрыню. Як жа мала на свеце людзей, якія ўмеюць быць удзячнымі. Бог дае мне столькі ласкаў, ці ўмею я дзякаваць яму? Пане, у гневе сваім не асудзі мяне, і ў злосці сваёй не карай мяне. Змілуйся нада мною, Пане, бо я слабы. Аздараві мяне, Пане, бо нутро маё ўстрывожана, і душа мая вельмі спалоханая. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. А яна маўчыць. Не ідзе да Пілата альбо да Каяфы, каб прасіць аб змяненні прысуду для свайго сына. Яна ўсё ведае, усё прымае. Яна разумее, што гэтыя пакуты яе сын церпіць дзеля збаўлення свету. Пазней Марыя навучыць і апосталаў разумець гэтую праўду. Многаму яна навучыць і мяне, калі толькі папрашу аб гэтым, бо яна і мая маці. І пра гэта я ніколі не павінен забываць. Што мне сказаць табе, з чым параўнаць цябе, дачка Ерузалема? Да чаго прыпадобніць цябе, каб суцешыць цябе, дзева, дачка Сіёна? Бо вялікае, як мора, знішчэнне тваё. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Сымон Кірынеец не разумее, чаму ён павінен дапамагаць Езусу. Яго змушаюць несці крыж. Пазней ён усё зразумее і будзе ганарыцца, што цярпеў разам з Сынам Божым. Калі напаткаюць мяне выпрабаванні і цярпенні, прыму іх, хоць можа адразу і не зразумею, для чаго яны дадзеныя. Нясіце ярмо адно аднаго, і так выконвайце закон Хрыстовы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. не магла, так як Сымон, узяць на свае плечы цяжар крыжа. Але тое, што яна можа зрабіць, робіць без ваганняў. Магчыма, іншыя пабожныя ерусалімскія дзяўчаты таксама хацелі б выцерці яго змучаны і скрываўлены твар. Але зрабіла гэта толькі яна адна, бо была мужнаю. Пастараюся ніколі не прамінуць магчымасці быць добрым, каб камусьці прынесці палёгку ў цяжкія хвіліны. Буду мужным дзеля добра бліжняга. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езус падае, але адразу ж падымаецца. Ён вельмі змучаны. Я таксама бываю змучаны пасля цяжкай працы. Езус усё мужна і цярпліва зносіць, каб я мог быць моцны і умеў вытрымліваць розныя цяжкасці. Калі я гатовы заўсёды пасля падзення падняцца і распачаць усё нанова, то магу многага дасягнуць. Але толькі тады, калі буду з'яднаны з Хрыстом. У ім я знайду сілы, каб вытрываць. Устану, пайду да бацькі майго і скажу яму: «Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус уцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езус звяртаецца да жанчын, якія плачуць, гледзячы на яго, але гаворыць не пра сябе і пра свае цярпенні. Ён гаворыць ім пра іх жа саміх і пра тых, каго трэба ратаваць. А я, ці не маю я звычкі скардзіцца? Ці ўмею забываць пра сябе, а больш увагі прысвячаць іншым, а асабліва тым, каго павінен давесці да Хрыста? Дочкі ерусалімскія, не плачце па мне, а плачце па сабе і па дзецях вашых. Вітай, Марыя, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 9. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езус зноў падае, ужо трэці раз. І заўсёды дзеля аднаго і таго ж, дзеля адкуплення ўсіх грахоў, а значыць, і маіх. У хвіліну, калі прыйдзе спакуса, падумаю, колькі ўжо маіх грахоў абцяжарвае Хрыста. Таму выпрастайце вашы апаўшыя рукі і аслаблыя калені. Рабіце простыя сцежкі нагамі вашымі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. З Цябе здзіраюць адзенне, але ў маіх вачах Ты і надалей апрануты ў чалавечую годнасць. Езу, навучы мяне шанаваць чалавека, не звяртаючы ўвагу на тое, як ён апрануты. Ствары ўва мне нанова чыстыя вочы, чыстыя думкі і сэрца. Не хачу дрэнна думаць пра іншых, не хачу быць нясціплым у паводзінах, словах і ўчынках. Адкіньце старога чалавека, які тлее ў падманлівых пажаданнях, і апраніцеся ў новага чалавека, створанага на падабенства Бога, у праведнасці і святасці праўды. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Увесь боль і здзекі Ты выцерпеў у маўчанні. Маё укрыжаванне расцягнута на ўсё жыццё, і яго боль прыходзіць да мяне штодня, кропля за кропляй. Часам я атрымліваю толькі адну кроплю, а часам іх шмат. Калі настане такі дзень, што іх будзе вельмі шмат, замкні, Пане, ў той час мае вусны, каб я не наракаў і не скардзіўся, каб цярпліва зносіў усе выпрабаванні. Я ўкрыжаваўся разам з Хрыстом, і ўжо не я жыву, а жыве ўва мне Хрыстус. А што цяпер жыву ў целе, то жыву вераю ў Сына Божага, які палюбіў мяне і аддаў сябе за мяне. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езус памірае. Памірае дзеля мяне, хоць я тады яшчэ не жыў, не ведаў Яго, не любіў. Але Ён ужо любіў мяне. Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Хвала Айцу і Сыну, І Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Людзі злітаваліся над Табою і прыйшлі зняць Тваё цела з крыжа. Зняўшы, паклалі яго на рукі Маці Балеснай. Праз яе заступніцтва я ўзношу да Цябе, Божа, просьбу, каб змог я вытрываць на крыжовым шляху да канца майго жыцця. Дапамажы мне не сысці з дарогі Тваіх запаведзяў, каб атрымаць вечнае шчасце ў небе. Ніхто з нас не жыве для сябе, і ніхто не памірае для сябе. Бо калі мы жывём, то жывём для Пана, калі ж паміраем, для Пана паміраем. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем. Забіўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Па-чалавечы кажучы, усё скончана. Але Ты ўваскрос, і хвала Твайго з мёртвых паўстання вечная. Дзякую Табе за цуд майго духоўнага ўваскрашэння ў сакраменце хросту, у пакаянні, у кожнай перамозе над сабою, у тым, што я станаўлюся новым чалавекам. Калі мы паяднаныя з Ім падабенствам смерці Ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрасення. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Усемагутны вечны Божа, згодна з Тваёй воляй наш Збаўца прыйшоў на зямлю і прыняў смерць на крыжы. Учыні, просім, каб мы чэрпалі для сябе навуку з Яго цярплівасці і заслужылі ўдзел у Яго з мёртвых паўстання. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. І памолімся таксама ў інтэнцыях святога Айца Францішка, каб атрымаць адпуст. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн.